Хто не чуў песню пра зубра Міколы Гусоўскага? Толькі той, хто ў Беларусі не вучыўся ў школе. Мы ж на памяць вучылі радкі пра Вітаўта. Ён быў набожны і першы з народамі княства сам ахрысціўся. З вамі Настасья Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння наша тэма песня пра зубра «Кармен де Бізонте», бо напісана яна на лаціне. Гэта першы ў гісторыі расповед пра нашу радзіму для заходнееўрапейскага чытача, а пасля і для кожнага з нас. Але чаму паэма не стала бестселерам пры жыцці аўтара ў 16 стагоддзі? Чаму пра яе забылі? А што, калі я вам скажу, што мэтавая аўдыторыя паэмы мянялася мінімум 4 разы, а сам Гусоўскі, можа, і не адзіны яе аўтар. Пра ўсё пагаворым. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй, пагналі! Давайце спачатку пра аўтара, гэтага загадкавага чалавека. Чаму загадкавага? Бо пра яго вядома зусім няшмат. Мы не ведаем нават, як ён выглядаў. Так, вось так, а можа вось так. Усё гэта пазнейшыя дадумкі мастакоў. Была версія, што вось так, бо такі партрэт маецца ў першым выданні песні, але даследчыкі кажуць, што таксама не ён, сарян. І тым не менш, Мікола Гусоўскі рэальны чалавек. Народжаны недзе ў 1480 і памерлы каля 1533 года, то бок ужо за 50. Адкуль ён такі ўзяўся? Падказку дае прозвішча. Ёсць варыяцыі. Хусовіанус, Хусовскі, Усовіус. Карацей, Мікалай з Усава ці з Гусава. Але дзе гэта? У Польшы ці Панямонні, Белавежская пушча, ці наогул Уза на Гомельшчыне? Невядома. Але калі, можа, вы ведаеце, то напішыце ў каментарах. Мікола быў сынам палясоўшчыка, магчыма, нават вялікакняскага лоўчага. Ацюль ведаў лайфхакі пра лес, паляванне, і пра тых зуброў. Але па бацькавай сцежцы не пайшоў, бо вучоба. Яго сляды знаходзяць у Кракаўскім і нават у Балонскім універсітэце. І гэта ж часы Францішка Скарыны, яшчэ аднаго нашага студэнта-самародка, і іх лёсы нечым нават падобныя. Гусоўскі працуе натарыусам. У Літве нядаўна знайшлі яго аўтограф на лісце, адрасаваным віленскім ваеводам за 1519 год. Але чалавек надалей марыць пра кар'ерны ліфт. І шок, так і адбываецца. Яго патронам стае Эразм Цёлак, віленскі канонік і дыпламант. Той ганяў па міжнародных справах у Ватыкан, Святую Рымскую імперыю, і вось гэты цёлак бярэ Гусоўскага з сабою. Так ён і трапляе ў Рым на сапраўдную карыду. З гэтага моманту, калі памятаеце, і пачынаецца паэма. Неяк у Рыме прэстыжамі людзей незлічонай сведкам відовішча быў я бою быкоў на арэне. Хтосьці сказаў, як у нас на зубрынай аблаве, ну дык пакрочым на поўнач у нетры лясныя. У Рыме пачатку 16 стагоддзя праходзяць публічныя баі – карыды. Тагачасны папа Леў X Медзічы – аматар відовішча, і ён, канешне, на трыбуне. Побач госці, дыпламаты. Верагодна, завязалася размова, Леў X чуе, што ў далёкім краі, вялікім княстве літоўскім, таксама палююць на зубра ці бізона. Толькі не на карыдзе, а ў пушчы, і гэта тыпу наш нацыянальны спорт. Папа зацікавіўся, і вось хітры Эразм Цёлак прыдумвае падарыць панцыфіку пудзіла сапраўднага зубра, а ў дадатак апісанне, як таго зубра ловяць. Пудзіла ён замаўляе Мікалаю Радзівілу, а вось тэкст суправаджэння Міколу Гусоўскаму. Бо ён жа спец у пытанні, разумееце? То бок, першасна паэма – гэта вершаваны дадатак да пудзіла зубра. Так і нараджаецца «Кармен де статура феритате ач венаціоне бізонтіс». Даруйце за маю лаціну. Песня пра выгляд, лютасць зубра і паляванне на яго. Патрон Гусоўскага цёлак, верагодна, ставіў аўтару задачу папіарыць ВКЛ, маўляў, гэта
Не дзікі край фіг пойми дзе, але краіна са сваёй палітыкай і традыцыяй. Мы окей, і з намі можна мець справу. Але зайсці трэба праз экзотыку, прыроду і бруталізм. Тыпу жыхары вялікага княства найбольш цэняць свае лясы. Таму тут шмат пра дзічыну, куніцаў, мёд, борці, ягады, цуд некранутай прыроды. А паляванне – гэта не проста традыцыя, а мілітары трэнаванне для байцоў. А яшчэ стральба з лука, конныя скачкі ці фарсаванне ракі з канём – усё гэта забавы для будучых воінаў. У паэме шмат жорсткіх сцэнаў. Напрыклад, момант пра часткі цела паляўнічага, якога рагамі разарваў зубр, і яны падаюць дажджом чалавечага мяса. Такое. І тут жа вобраз князя Вітаўта, які на той момант 100 год як памёр, але стаў легендай і эталонам уладара. Вітаўт апекаваў тых, каму дазваляў уладарыць. Волею князя васал жыў альбо траціў жыццё. Гусоўскі малюе вобраз жорсткага, але пабожнага князя. Таму чытаем. Ён зруйнаваў усе капішчы даўніх багоў. Бо адрасат твору папа рымскі. А ў Еўропе на той момант гуляла шмат прапаганды датычна ВКЛ як паганскага краю і самога Вітаўта. Тыпу, ён жа жывадзёр, загортаваў апанентаў у звярыную шкуру і аддаваў сабакам, каб разарвалі. У Гусоўскага Вітаўт брутальны. Так, але справядлівы. Напрыклад, ламае ўсе костачкі і рве жылы суддзям, хабарнікам, якія прымаюць падарункі. Вобраз зубра і вялікага князя дублююць адно аднаго. Моцны ўладар і моцны звер, цар пушчаў. Гэта модная тэма рэнесанснай літаратуры параўноўваць манарха з Гераклам, Юпітарам, а тут зубром. Ну што ж, такая лакальная спецыфіка. Тут жа ў Гусоўскага ідзе чыста палітычны лабізм. Твор скіраваны супраць усходніх ордаў, туркаў і татараў. Ён меў натхніць папу да стварэння еўрапейскай кааліцыі супраць іншаверцаў. І ўсё было б добра. І Гусоўскі, магчыма, зрабіў бы сабе дыпламатычную кар'еру, але усе планы пакрэсліла чума. У Рыме пачынаецца чума. Тут ужо не да паэмаў, не да карыдаў. Папа Леў X памірае, новаму папу Адрыяну VI няма да ўсяго гэтага справы. Праз год памірае і Эразм Цёлак, замоўца паэмы. Гусоўскі і сам падчас той чумы ў Рыме. Вось што ён пабачыў. Пад уладай хваробы не хапіла б месца ў ямах і канавах для нашых целаў, калі б упал іх не зносіў у марскія хвалі Тыбр. Бачу смярдзючых лісаў, якія ў вінаградніках грызуць целы нямоглых. Пра што я хачу сказаць? Пра жаванне здзічэлых псоў ці спажыву птушак? Але тут можна ўбачыць 1000 іншых жахаў. І там, дзе Гусоўскі піша пра чуму, мы бачым ужо не зубра, а вобраз чорнага быка. Маўляў, рымляне напалоханыя заразай складаюць у ахвяры чорных быкоў з падпіленымі рагамі. Паходу, гэта стары паганскі звычай, які надалей жыў у Рыме. Так ці інакш, песня пра зубра засталася незапатрабаванай. А што рабіць? А вось што. Паэма выходзіць у 1523 годзе ў Кракаве на лаціне. Пад адной вокладкай тут таксама 11 вершаў і празаічнае прысвячэнне каралеве Боне Сфорцы. То бок Гусоўскі прадаў твор кіруючай дынастыі Ягелонам. А тым патрэбны не толькі пазітыўны вобраз ВКЛ, але і дынастычная памяць, меморія. Таму і ў паэме так шмат пра Вітаўта. Але ў кожным разе кніга не стала бестселерам пры жыцці аўтара. Таму арыгінальныя асобнікі, якія захаваліся, можна палічыць па пальцах. Па адным у Кракаве, Вроцлаве, Лондоне, Цуріху, Вільні, Петербургу, у Беларусі няма. Паэма не перавыдавалася і не перакладалася. Цалкам магчыма, што для Гусоўскага гэта магло быць ударам. Мы нават і не ведаем, колькі яму заплацілі і ці заплацілі ўвогуле. Роўна як і пра тое, дзе ён памёр і дзе пахаваны. Ну і што? Усё? Не, не ўсё.
Кніга ўсплыве праз 25 год пасля смерці аўтара ў 1559 годзе, бо трапіла ў рукі Конрада Геснера, які зусім не палітык, а натураліст. Ён піша вялікую працу пра жывёлак з усяго свету «Іконес анімаліум». Ён узгадвае з Гусоўскага як найвучонейшага мужа, бо карыстаецца яго працай і спрабуе знайсці розніцу паміж зубром – бізон і турам – урус. То бок, тут ужо чыстая заалогія. Далей стагоддзя забыцця. Хоць кніга тут ці там усплывае. Шляхціц Ігнат Бабяніцкі карыстаецца ёй для свайго двухтомніка «Мастацтва палявання». Ёсць цэлае даследаванне, ці чытаў песню Адам Міцкевіч, пішучы свайго пана Тадэуша. Цікава, што ў 1855 песню выдаюць у Петербургу расійскія натуралісты. Бо для іх гэта надалей усяго толькі гісторыя пра зубра і паляванне. Такі сабе запіскі ахотніка. Першы перакладнік з лаціны на польскую мову Ян Каспровіч. І вось ён ужо высока ацэньвае Гусоўскага і ставіць па маштабу эпічнасці ў адзін шэраг з Міцкевічам. І толькі ў 20 стагоддзі надыходзіць час беларускіх перакладаў. Але і тут не ўсё так проста. Найбольш вядомы беларускі пераклад належыць Язэпу Семіжонку. Першы раз апублікаваны ў часопісе «Полымя» ў 1969. Ёсць яшчэ пераклад Наталіі Арсеньевай і даволі позні Уладзіміра Шатона. І тут давайце правядзем выразную рысу. Вось гэтая кніжачка, гэта пераклад Шатона. Ён максімальна блізкі да арыгіналу, але не той, каб паэтычны. А вось гэта пераклад Семіжонка. Ён вытрымаў безліч выданняў і там мегаэпас. Ён лічыцца лепшым. Песня загучала не толькі эпічна, але і вельмі па-беларуску. Вецер падзьмуў і залівісты брэх у гушчарах чутны мацней. Колькі шчырыя жарсці ў нас будзець водгукі ловаў, як сэрца трапеча, пачуўшы шум у вершалінах дрэваў. Плыве ён, як хваля. У 1980 годзе песню праілюстраваў Яўген Кулік. І акурат тое выданне стала культавым з велізарнымі тыражамі. Там герб пагоня, рыцары, паляванне, жанчыны ў намітках і ўсё гэта вельмі густоўныя гравюры. Цікава, што мастак змаляваў, напрыклад, маладзіцу з немаўлём на руках са сваёй знаёмай Наталлі Санько. Ну а сам Гусоўскі нагадвае аўтапартрэт мастака. А чаму б і не? Тое выданне, паводле якога зрабілі мастацкую выставу, ледзьве не выклікала ў БССР скандал. Вось што ўзгадвае Мікола Купава. Прыстаўлены да мастакоў ідэалагічны працаўнік прыйшоў да тагачаснага старшыні Саюза мастакоў Уладзіміра Стальмашонка і кажа: «Як вы маглі такое дапусціць? Там жа 16 пагоняў!» А Стальмашонак у адказ: «Ну і што? Гэта ж наша гісторыя, пагоня, дзяржаўны сімвал таго часу». На гэтым пытанне было знятае. З дапамогай Гусоўскага мы прадэманстравалі, што Беларусь – Еўропа, што беларусы – асобны народ, нічым не горшы за другія народы, бо выстава паказала не калгасна-саўгасную будзёншчыну, а залаты век нашай гісторыі. То бок Гусоўскі, як і Скарына, стаў мастком для беларусаў, каб адкрыць сваю доўгую гісторыю і сапраўдную ідэнтычнасць. У 1980-м ЮНЕСКА з нагоды 500-годдзя Гусоўскага ўключае яго ў лік выдатных дзеячаў сусветнай культуры. Сам твор трапляе ў школьную праграму. Паводле яго здымаюць мультфільм, ну а зубры ўжо проста паўсюдна. І тут, і там. Гэта нацыянальны сімвал. Ён прабраўся нават на беларускія грошы ў пачатку 90-х. Гусоўскі, сам таго не ведаючы, стаў адным з аўтараў гэтага брэнду. Застаўся толькі адзін маленькі нюанс. Семіжонак зрабіў не столькі пераклад, колькі паэтычную адаптацыю Гусоўскага. Прыкладна траціну аб'ёму тэкста ён нарасціў сам, ад сябе. Пра прыгнёт, пра князя і баяраў, які кагосьці там душаць пятлёй. У арыгінале нічога падобнага няма. Перакладнік стаў сааўтарам. Ён зрабіў забытага паэта-лацініста, такога сабе народнага Гамера. І што ж нам вось з гэтым усім рабіць?
Давайте падумаем. Можа, гэта ўсё прыцягнута за вушы, увесь гэты культ вакол песні пра зубра. Сорі, чел пісаў на замову твор. Першы спонсор памёр, таму перавыдаваў іншы. Спачатку яно было пра палітыку, пасля пра піар, пасля нібыта пра прыроду. Ну а мы сабе выдумалі, што гэта наш фундаментальны эпас. Так атрымліваецца? Думаю, што не. У гісторыі літаратуры часта бывае, калі твор пішуць пра адно, а чытаецца ён зусім пра іншае. Узгадайце Гулівера Джонатана Свіфта. Гэта ж была палітычная брашура. Роўна як і Гаргантюа і Пантагруэль Рабле. Там палітычная карыкатура. І культавую тую кнігу, дарэчы, зрабілі пазнейшыя ілюстрацыі Гюстава Дорэ, бо надалі ёй зусім іншую атмасферу такой сабе фантасмагорыі. Я пра тое, што твор пасля напісання жыве сваім жыццём, якое не можа пралічыць аўтар. А ў песні пра зубра гэтае жыццё расцягнулася на 5 стагоддзяў. Нічога дзіўнага. Таму зараз гэтая паэма ўваходзіць у канон нашай літаратуры. А калі раптам з'явіцца яшчэ адзін перакладнік ці яшчэ адзін ілюстратар, можа, у яе з'явіцца яшчэ адно новае вымярэнне. А чаму б і не? Згодныя? Не згодныя? Пішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце і абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль.